Добрый день, поважанае спадарства. З вами Свабода Прэміум. Я Юрий Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы. Гэта палітолог, доктор паліталогіі Андрей Казакевич. Андрей, прывітанне. Добрый день. І палітычны аналітык Ян Авсеюшкін. Ян, добрый дзень. Добрый дзень. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта зварот Святланы Ціханаўскай, зварот, які, паводле яе словаў, яна рыхтавала вельмі доўга. Галоўная сутнасць таго, пра што яна сказала в этом звароце, гэта пачатак працэсу перамоваў, ці, можна сказаць так, прымушэння ўладаў да перамоваў пры міжнародным пасярэдніцтве. На ваш погляд, які плён можа мець гэты зварот, гэты план, які агучыла Ціханаўская, як бы сарцавіна гэтага плану, гэта збор галасоў, збор падтрымкі вот этой ідэі перамоваў. Андрей. Ну, перш за ўсё, разглядаю гэта як спробу мабілізацыі пратэсту, асабліва ў сітуацыі, калі вулічны пратэст, ён зараз вельмі складаны в связи з репрессивными заходами улады, то вот есть такая бяспечная форма людям показать, что яны супраць и что яны хочуць некай змены улады. Это по-першае. А по-другое, гэта задача легітымацыі, то есть гэта показать, что, ну, паглядзім, колькі людзей у выніку прагаласуе, але калі прагаласуе, скажем, 1, 2 мільёны, то показать і міжнароднай супольнасці, і ўладзе, і, в прынцыпе, грамадзянам Беларусі, што гэта, ну, што за гэтай пазіцыі сапраўды вялікая колькасць людзей, а яна там не проста ўзятая з паветра. Ян, а як вы ацэньваеце вось эту прапанову, эту ідэю? Она ў нечым так выглядае вяртаннем у, можа, ліпень мінулага году, калі нехта жартаваў, што вот беларусы ладзяць рэвалюцыю, стоячы ў чэргах на выбарчыя пікеты. То есть вот это ёсць такое вяртанне ў той час, калі там десяткі тысяч людей подписываліся за Бабарыку, за тую ж Ціханаўскую, і вот як бы вяртанне да таго фармату. Так? Так, канешне, бо зараз улады сцвярджаюць, што з-за таго, што пратэсты часова спыніліся пад ціскам і рэпрэсіямі, то Лукашенко сцвярджае, што нібыта ўсё скончана, крызіс урэгуляваны, і нічога рабіць з гэтым не трэба. Якраз таки такое галасаванне, оно будзе сведчыць, што крызіс працягваецца, што крызіс дастаткова глыбокі і патрэбна міжнародныя пасярэднікі, каб гэты крызіс урэгуляваць, бо відавочна, што улады наўпрост праводзяць перамовы ні са сваім народам, ні са сваімі супраціўнікамі, яны не збіраюцца. Яшчэ важны момант, пра які б я казаў, што гэта вельмі важны палітычны крок, бо атрымліваецца перахоп інфармацыйнай павесткі. Бо апошнія 2 месяцы там цалкам уладарыў якраз Александр Лукашенко, ягоныя выступы, нават калі яны былі абсалютна бессэнсоўныя, пустыя, як той же ВНС. Але зараз адбыўся перахоп, і ўлады ўжо вымушаны рэагаваць на тое, што ім навязваюць з боку апанентаў, і гэта вельмі цікавая з'ява. І так, канешне, адбываецца мабілізацыя, канешне, гэта часткова вяртае нас у стан перад летам, і гэта ўплывае на ўсе працэсы, і ў тым ліку на тую відавочнасць маналітнасці і еднасці дзяржавы, якую нам спрабавалі паказаць улады. Тое, што будзе значная колькасць прагаласаваўшых, гэта ўжо зразумела, і значыцца, ніякай еднасці няма, як бы яны гэтага не сцвярджалі. А вот вы уже сами так сказали, коротко, может быть, больше подробязно. Ціханаўская там сказала, что международные акторы, заходние акторы могут як бы примусить, усадить Лукашенко за стол перамоваў. Могуць. Яны не могли это в жніўні мінулага году, калі все, так сказать, горело, калі в Беларуси 300 тысяч человек было на улицах, а Лукашенко не поднял
тэлефонную трубку, калі ему звонила Меркель тады. А зараз як бы, хто ему можа позвонить, каб ён ее хотя б зняў. Так вот, это як бы насамрэч ну, як бы не реально, а реально просто тое, вот, что вы сказали, что змена порядку дня, так сказать. Так? Ну, чаму? Глядзіце, давайте узгадаем, што ў жніўні яшчэ не было такіх сур'ёзных эканамічных санкцыяў. Яны былі прынятыя, па-мойму, толькі ў снежні, калі былі санкцыі супраць першых такіх кішэнькавых алігархаў спадара Лукашенка. І ну, бюрократычная машына, асабліва міжнародная, канешне, яна вельмі доўга раскручваецца. І яшчэ мы ведаем, што беларускі рэжым, што ён здольны супрацьстаяць кароткатэрміновым выклікам, то бок там месяц, 2, 3 ўсё забіць і прыдушыць, а калі пачынаецца ўжо такое змаганне на марафонскай адлегласці, дзе патрабуецца ўжо весці некую гульню даўгую ўжо цягам паўгода-год пад сур'ёзным ціскам, які не спыняецца, то тут відавочна, што ў іх адказаў няма. Не тое, як ім развіваць, не тое нават, каб развіваць краіну, а тое нават, як яе утрымаць нават у тым стане, як зараз. Бо сітуацыя, яна, перспектыва ў усіх толькі негатыўныя прагнозы, як і ў палітычным, так і ў эканамічным стане. І таму, калі рэжым атрымлівае сігнал, што ціск будзе працягвацца, што для іх дынаміка адмоўная, а не пазітыўная, як яны да таго звыклі, што яны там набяруць закладнікаў, а пасля імі гандлююць у абмен на адмову санкцый. А тут яны проста стаяць перад перспектывай, што ціск будзе працягвацца, што будуць новыя санкцыі, што б яны не рабілі. І што крызіс трэба будзе ўрэліговваць не так, як заўжды. Гэта смена парадыгмы ў чымсьці. Такога яшчэ раней не было. Андрэй, ці згодны вы, вот калі мы возьмем вось гэтую частку, як днямі, здаецца, напісаў дарадца Лукашэнкі, он, правда, казаў наконт рэйтынгаў міжнародных, он кажа, а што нам рэйтынгі? Кітай, Расія ні на какія рэйтынгі не глядзяць. Вот. Так і адносна санкцый. Ввели санкцыі, а рускія грошы дадуць. Асабліва вот зараз, калі, так сказать, Байден фактычна сказаў, што Путін забойца, расейцы адклікалі свайго амбасадара часова, вот, так бы мовіць. І зноў абвастрылася гэтае супрацьстаянне, што не знойдуць рускія браты там пару мільярдзікаў для того, каб уратаваць Лукашэнку? Можа быць, але для іх жа таксама стаіць пытанне, што далей, да? Лукашенко не вечны, і калі в краіне палітычная нестабільнасць, гэта для іх дадатковыя рызыкі. Калі нехта там заяўляе, што рэйтынгі не маюць значэння для кітайцаў і для рускіх, то просто неправда. Конечно, мае значэнне. Прынамсі, будзе мець значэнне у стаўкі працэнтнай, якую будуць даваць, так, па мерах, які будуць даваць. Але ў цэлым я згодны з тым, што прымусіць не БСЕ, не тым больш ААН сесці за стол перамоваў Лукашенко не могуць. Можа быць, заахвоціць і, скажем, пераканаць яго, каб ён все-таки пайшоў, тому што гэта выгодна для краіны, так? Ці выгодна для абодвух бакоў, і для ўлады, і для апазіцыі. Ці нейкім іншым чынам так вот гэта магло б спрацаваць. Але, конечно, механізмы гэта прымусу няма ні ОБСЕ, ні ААНа. Мне падаецца, што якраз гэта была не вельмі такая добрая фармулёўка, тому што яно нават і значна зніжае верагоднасць таго, што, напрыклад, ОБСЕ ў выніку стане нейкай пляцоўкай, на якой можа адбыцца дыялог. Тому што калі мы кажам пра дыялог, то вот такія словы, як прымусіць, словы як як дыктат і так далей, гэта, конечно, не самае лепшае. І, конечно, такія перамовы, напэўна, калі б яны і пачаліся, то пачаліся як не публічныя. А калі пра іх уже адразу заяўляецца адкрыта, то, зноў жа, неяк зніжаецца іх вартасць. І правильна таксама тут узгадаць і пазіцыю і месца Расіі. Калі ўжо будзе нейкае міжнароднае пасярэдніцтва, то некага вельмі складана уявіць без таго, каб Расія была паўнавартасным удзельнікам гэтай кааліцыі. Калі
А рыторыка вот гэтага выступу, яна фактычна пабудавана на тым, каб, ну, аддзяліць, так, Ну, слово жодных. «Россия» ў ім не прыгучала ввогуле. Ну так, а гэта значыць, што все-таки гэта можа хутчэй ну, быць успрынята на ўсходзе як стаўка на захад, стаўка на санкцыі, стаўка там на міжнародныя структуры. На Што Байдена. на Байдена, да, што, конечно, ну, яшчэ менш, яшчэ больш зніжае верагоднасць нейкіх перамоваў. Андрей, а вот як вы лічыце, не можа ці не можа вот этот зварот, ну, пэўную такую нават дэматываваць нейкіх людзей, хто, ну, там, можа быць, разлічваў там удзельнічаць в пратэсце, а калі як бы прапанова, ну, правда, Ціхановская сказала, што як бы перамовы не адмяняюць пратэсты, але ўсё ж такі, паколькі яна ў цэнтр як бы сваёй палітыкі ставіць менавіта перамовы вот этим зваротам, то як бы можа і пратэсты і не так і патрэбны. Вот мы зберэм там, я не ведаю, 4 мільёны, вот Лукашенко будзе вымушаны. Ну не, я не думаю, што гэта будзе дэматываваць. Дэматывацыя тут магчыма толькі ў тым выпадку, калі вельмі мала людзей будзе галасаваць. Так, і не будзе нейкай дэманстрацыі падтрымкі, прынамсі на ўзроўні вот, ну, мільёна, які там быў падчас выбараў, ну, калі мы кажам пра голас. А так, не, я думаю, што хутчэй будзе гуляць якраз такі на мабілізацыю, на той, як правильно Ян сказаў, змену павесткі, каб тут уже дамінавалі не рэпрэсіі, не то, як там як усе прайгралі, там, умоўна кажучы, так, як все кепска ў краіне, а вот нейкая тэма, як перамовы, як вырашэнне крызісу, ну і іншыя тэмы. Таму не, калі каротка, то не, я так не думаю. Ян, ваша больш широкая оценка, все ж таки вот як бы это зварот Ціхановскай прагучаў у пэўным кантэксце. Мы чулі некалькі месяцаў таму, што вот, маўляў, увесну пачнецца, зіма ваша, вясна наша, ну вясна уже пачалася. Вот у вас ёсць адчуванне, ну скажем так, другой хвалі пратэстаў, другой хвалі, ну, так бы мовіць, грамадскага ўздыму. Ён не абавязкова павінен увасабляцца ў прямых пратэстах, вулічных пратэстах, але у нечым. Калі этот уздым ёсць, калі этот пад'ём, другая хваля ёсць, то ў чым? Ну, глядзіце, хацеў б дадаць да мінулага пытання, што, канешне, ціск, ну, увогуле поспех гэтай кампаніі залежыць як ад знешняга, так і ад унутранага ціску. Бо калі ўнутры ўсё будзе спакойна, як на могілках, то, канешне, ну, ніякія міжнародныя перамовы на такім немагчымы. Канешне, мусіць быць у першую чаргу унутраная легітымізацыя. Тое, што тычыцца другой хвалі, глядзіце, жнівеньскай хвалі якраз папярэджвала такая, ну, масавая мабілізацыя кампаніі, якая цягнулася там 3 месяцы, там, з траўня, ну, травень, чэрвень, ліпень якраз. Нешта тое самае адбываецца і зараз. І з-за таго, што яно ў чымсьці кладзецца на ўжо пракладзеныя рэйкі, то мабілізацыя адбывае, ну, я думаю, што мабілізацыя хутчэй за ўсё адбудзецца хутчэй, што на гэта спатрэбіцца ўжо не месяцы, а тыдні. І потому як людзі адгукнуліся, якія лічбы ўжо ідуць на голасе, по-моему, там ужо недзе за першую гадзіну ўжо сабралі там 100 000 галасоў. Зразумела, што дынаміка... Амаль як слухачоў фільму «Золотое дно». Ну, побачым, да. То бок, я думаю, што вось якраз гэта тая самая аўдыторыя. І гэта якраз сведчыць аб тым, што якраз такі мабілізацыя паціху пачынае раскручвацца. І ўлада, канешне, будзе спрабаваць гэтую хвалю збіць, у тым ліку і гвалтам. І тут якраз пытанне да дняволі, што з аднаго боку на яго такія, да яго вельмі завышаныя чаканні, там некаторыя ўжо найбольш такая радыкальная частка, некаторыя
лідары ўжо кажуць там пра нейкі дзень X, пра нейкую рэвалюцыю, якая мусіць адбыцца, ну там не 25-го, а пазней, яны таксама на гэта граюць. Проста я не зусім разумею аргументацыю, што калі пачынаюць казаць, а вось там галасаванне адмяняе вуліцу, ну так прабачце, калі людзі не хочуць ціснуць на кнопку, то яны што, пойдуць тады на вуліцу? Ну, гэта крыху розныя такія рэчы, і калі іх параўноўваюць, то гэта вельмі странна для мяне. Вось. Хваля, ну, хутчэй за ўсё, хваля будзе, які будзе яе памер, які будзе маштаб гэтай мабілізацыі. Зараз казаць складана, бо ўсё ж такі ёсць пэўнае расчараванне, як пасля любога масавага руху, і яно, канешне, запавальняе распаўсюджванне гэтай хвалі. Андрей, вот недавно в нашем эфире выступал лидер сербской революции 2000 года, Спадар Попович, и он там сказал довольно цікавую такую речь, что вельми важно знаходить як бы адносна бяспечныя формы выказвання сваёй думкі, выказвання пратэсту, каб як бы гэта не было, наўпрост не вело удзельнікаў гэтага пратэсту ў турму. Ну, справа ў тым, што ў Беларусі за мінулы год гэта зона вельмі істотна пашырылася, калі тут засцягі нават на сваім гаўбцы хапаюць, то цяжка сказаць. Так вот, на ваш погляд, якія это формы могуць быць, ці ёсць у Беларусі, і ці праяўляецца праз гэтыя, ці іншыя, ці больш такія рызыкоўныя формы? Ну, вот это другая хваля, пра якую шмат казалі. Ну, сапраўды, зараз, напэўна, для шмат каго у грамадстве пытанне формы яно ключавое, тому што на вуліцу выходзіць сапраўды дастаткова небяспечна. Вешаць флагі ў сябе таксама. Таму, ну, застаецца што? Застаецца вывешваць тыя ж самыя сцягі дзе-небудзь у публічных месцах, ці там, скажем, улёткі, то есть нейкім чынам пазначаць гарадскую прастору, да, як сваю. Застаецца яшчэ эканамічны байкот, розныя формы эканамічнага байкоту, і магчыма, варта чакаць адпаведныя кампаніі у бліжэйшыя месяцы. Ну і могуць быць, конечно, іншыя формы арганізаванага байкоту, але, конечно, менш такого відавочнага. Но але застаецца і неарганізаваны байкот, гэта то, што людзі проста выказваюць рэгулярна думкі там свайму начальству альбо там у сацыяльных сетках. Праз тое, што людзі проста не матываваныя працаваць, яны не матываваны інвеставаць у краіну. Это не толькі пра бізнес можна казаць, але пра звычайных грамадзянаў. Вось. Гэта тое, што так ці інакш многія будуць звальняцца з дзяржаўнай службы, потому что там умовы просто, да, вельмі такія, ну, неспрыяльныя зараз для тых, хто, ну, прывык себя адчуваць вольна, там, да, ці выказваць свае думкі, як ён хоча. Ну, гэта таксама, в принципе, ну, з адной гледжання, конечно, як і не праблема, лічыцца, што ўлады заўсёды знойдуць замены, але не ва ўсіх галінах гэта сапраўды так. Ну і так далей, то вот тут на самой справе, калі ўжо такая пачалася сітуацыя, што пратэстныя настроі менавіта, да, маюць працяглы характар, ну, практычна яны вот не мяняліся з лета 2020 года, то, конечно, вось гэтыя формы арганізаванага і неарганізаванага пратэсту будуць вельмі разнастайныя. Андрей, и у меня питание, якое уже закранул Ян, это 25-е. Ваш прогноз, вот так мы мовить, ці будет 25-я революция. Про это кажут и некоторые люди, так сказать, з тых, хто выступае за гэтыя пратэсты, але і ва ўлады, скажем, в выказваннях таго ж Тэртэля, ды і Лукашэнкі, што вот 25-го что-то такое будет. Вот, что вороги, так сказать, там рыхтуют 25-го взять Зимний палац, ці адпаведна там Палац Незалежности. А ваш прогноз, что будет? Ну, это вельмі неудзячна прагназаваць такія рэчы, як масавая актыўнасць, потому што тут ёсць шмат суб'ектыўных фактараў, шмат будзе залежаць ад міліцыі, як яны падрыхтуюцца, як яны будуць, ну, разбіваць ачагі. Вось, то я думаю, што
Ну, але при гэтым, да, я так вот інтуітыўна сказаў бы, што будзе масавая акцыя, магчыма, не вельмі вялікая. Вось, калі, адпаведна, будзе заклік на такую акцыю. Альбо, прынамсі, будзе дэцэнтралізаваная актыўнасць, звязаная з нейкімі зборамі па раёнах, з вывешваннем сімволікі, нейкай іншай агітацыйнай прадукцыі. Ну, то есть, так ці інакш, гэта акцыя прагучыць і прадэманструе, што пратэсныя настроі ёсць. А ў якой форме, тут уже будзе шмат што залежыць ад сітуацыі, да? Як будуць дзейнічаць улады, ці наважыцца, скажем, на заклік рабіць адну акцыю лідары апазіцыйнага руху, ну і гэтак далей. То есть, тут пакуль што яшчэ не так шмат мы ведаем, да, сапраўды, як гэта будзе. Але я так вот скажу, што вось, прынамсі, частка людзей пратэсту настроеных, конечно, выявіць свой пратэст адкрыта менавіта ў дзень 25, ці на выходныя пасля 25, адпаведна 27, там 28, здаецца. Ясно. Добра, дзякуй вялікі Ян, дзякуй вялікі Андрэй. Я думаю, што гэты зварот, а тым больш сама сітуацыя яшчэ будзе абмяркоўвацца. І нашым гледачам я хочу нагадаць, што яна будзе абмяркоўвацца ў тым ліку і в YouTube-канале Свабода Прэміум і в Тэлеграме Свабоды. Всяго найлепшага. Дзякуй вялікі.